Мы будзем разам вучыцца размаўляць на роднай мове. Май – гэта пятніца года і прадвеснік лета. Ён дорыць нам надзеі і сонца. Май – травень, май – не спазніцца, не апаздаць. Калі надыдзе месяц травень, галоўнае – не спазніцца. Май набліжае нас да лета, але нам так мала вясны дасталося. Дні вясновыя, як каметы, былі, не былі. Нам гэта здалося. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.